Пінскі раённы цэнтр мастацтва ў спадчына Палессе адкрыўся ў вёсцы Мерчыцы 3 гады таму. Сёння гэта не толькі музей, які працягвае ўзбагачаць сваю экспазіцыю, але і месца для правядзення народных святаў, абрадаў і рэгіянальных фэстаў. Напярэдадні чарговага фальклорнага фестывалю тут наладзілі пленэр, для ўдзелу ў якім былі запрошаны знакамітыя беларускія разьбяры. Резьба по дереву очень сейчас распространенный вид искусства. И я думаю, те скульптуры, которые у нас получатся, останутся на память в центре. И все посетители центра смогут видеть вот такое замечательное искусство, которое вот мы сегодня видим на пленэре. Самы малады ўдзельнік пленэру Михаил Пронька родам з Пастаў, але апошні час жыве і працуе ў Пінску. Нягледзячы на 10гадовы вопыт разнапланавай работы з дрэвам, прызнаецца, у пленэры ды з такімі вопытнымі майстрамі-разьбярамі удзельнічае ўпершыню. Замест адной драўлянай фігуры зрабіў адразу 3. Я в основном сложные работы не выполнял. Здесь, конечно, мне интересно поработать с более опытными профессионалами, которые мастера уже состоявшиеся. А вось для народнага майстра Беларусі Уладзіміра Чыквіна ўдзел у пленэрах справа звычайная і нават традыцыйная. Кобрынскі разьбяр па дрэву аб'ехаў не толькі нашу краіну, але і пакінуў свае работы на тэрыторыі Еўропы, Індыі і Венесуэлы. Кажа, беларускі каларыт там даспадобы. Нашыя працы гэта як аповеды у пластыцы. Як читаешь Короткевича и бачишь все, так и тут такая ситуация, что вот наши працы такие оповедальные. Полесье это вода, болоты, это чароты, ну и рыба, я рыбака, такого Полішука рыбака выбрал. Побач з рыбаком і яго багатым уловам сваю красуню паляшучку стварае мінчанін Александр Жураўлевич. У выпускніка Бобруйскага мастацкага вучилища профессия супала с захоплением. Я удивляюсь, насколько у нас сейчас подрастает такая молодежь интересная. Очень бывают просто самородки. И приятно даже вот видеть, что вокруг что не только не угасает, а, по-моему, даже мы переживаем ренессанс. Чацвёрты ўдзельнік пленэра таксама прыехаў з Мінска. Свайго Палішука стварае сапраўдным хлебаробам. Такі падыход у час жніва на Палессе вельмі актуальны. Самостоятельно уже работаю с 2013 года, абсолютно самостоятельно ремесленником. То есть езжу по всяким фестивалям, где сувенирную продукцию продаю свою. А уже по пленэрам делаю скульптуры парковые. Варта адзначыць, што правядзенне пленэра, арганізаванага пінскім райвыканкамам, прайшло пры садзейнічанні грамадскага аб'яднання «Тур», якое вось ужо больш за 10 гадоў аб'ядноўвае аматараў мастацтва рэгіёна Белавежская пушча і Брэшчыны.